Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ аповесці Васіля Быкова «Знак бяды». Твор быў надрукаваны ў 1982 годзе. І гэта аповесць пра вайну, але і не толькі. Асноўныя падзеі адбываюцца ў час фашысцкай акупацыі Беларусі. А праз успаміны галоўных герояў паказаны таксама трагедыі беларускага сялянства ў 1920-30 гады. Твор пачынаецца з апісаннем месца, дзе калісьці стаяла хутарская сядзіба. Але цяпер, як піша аўтар, тут на ўсім ляжаў знак бяды. З дарогі адразу ж кідалася ў вочы жахлівага выгляду ліпа, абгарэлая і аднабокая, да якой нават птушкі падлятаць не хацелі. І толькі маладая тоненькая ліпка здавалася госця з іншага свету, увасабленнем надзеі і другога жыцця. Усё астатняе належала мінуламу. Потым аўтар вяртае нас у гэтае мінулае. Восеньская раніца, Степаніда, ля гасцінца, пасвіць сваю карову бабоўку. Паўсюль незвычайна ціха, а яшчэ некалькі тыдняў таму тут усё раўло, гудзела і стагнала ад машын, падводаў і гармат. Па гасцінцы ад граніцы на ўсход ішло войска, а затым настала новае жыццё пад акупацыяй. У мястэчку слабацкія высілкі з'явіліся аб'яўкі з пагрозамі жорстка караць тутэйшых жыхароў, калі яны не будуць падпарадкоўвацца новай уладзе. Якія таму іх парадкі Степаніда не ведала, але адчувала, знойдуць да чаго прычапіцца. Зрэшты, асаблівых перамен у жыцці Степаніда і яе муж Пятрок Багацька пакуль не бачылі. Жылі сабе на сваім хутары Хімоўшчына, есці было што, ды і гаспадарка такая-сякая была. Карова, парсючок, куры, каня, праўда, вельмі не хапала. Іх дзеці ўжо былі дарослыя, дачка Феня на доктарку вывучылася. Да вайны жыла ў Менску, а вось ці паспела яна адтуль выехаць, уратавацца ад немцаў, гэтага бацькі не ведалі. Не было ў іх ніякіх звестак пра сына Федзю. Мінулай восенню ён пайшоў у армію. Зімой прыйшлі ад яго 3 лісты, і бацькі даведаліся, што іх сын пачынаў службу ў Латвіі. А што з ім цяпер, адказ на гэтае пытанне ў іх не было. Пасвіўшы карову, Степаніда сустрэла нямога падлетка з высілак Янку Ганчарка. Як заўсёды, пастушок быў са сваім невялікім статкам кароў і сабакам-рудзькам. Хлопец жыў у дальняй радні, і ўжо 3-е лета запар пасвіў жывёлу, а за гэта яго кармілі і давалі прытулак. Степаніда заўсёды шкадавала хлопца і старалася кожны раз яго нечым падкарміць. Гэтым разам яна заўважыла, што Янка неяк занадта лёгка апрануты. Восень усё ж такі прастудзіцца яшчэ. «Схадзі, накінь што-небудзь, а я пагляджу за тваімі каровамі», сказала Степаніда Янку, і хлопец нібыта яе і зразумеў. Ён пабег у бок мястэчка, а праз некаторы час вярнуўся, узрушаны, і паспрабаваў штосьці растлумачыць Степанідзе, але яна яго не зразумела. Тады Степаніда сама накіравалася ў бок гасцінца, каб паглядзець, што там робіцца. І ўбачыла немцаў у вайсковай форме, а таксама з дзясятак тутэйшых людзей, якія згружалі бярвенне з падвод. Відаць, збіраліся аднаўляць разбураны выбухам мост. Для жыхароў хутара гэта азначала, што іх спакойнае жыццё, хутчэй за ўсё, скончылася. Раней ці пазней немцы з'явяцца тут, абрабуюць гаспадарку, забяруць усё, што знойдуць. І Степаніда пачала вырашаць, куды прыхаваць дабро. У выніку парсючка перавялі ў будку бакоўку, якая месцілася пад страхой і стопкі. А вось зберагчы карову і курэй будзе больш складана, падумала Степаніда. А Пятрок паспрабаваў падбадзёрыць і сябе, і жонку, сказаў, што, можа, усё і абыдзецца, можа, калі з немцамі паводзіць сябе па-добраму, і яны будуць трымацца з імі нармальна, па-чалавечым. Але, насамрэч, Пятрок сумняваўся ў гэтым. Ён угаворыў у сябе, што трэба проста перасядзець ліхую часіну і паводзіць сябе як мага больш абачліва і ціха. Гэты поўны клопату дзень завяршыўся, Пятрок і Степаніда ляглі спаць, і Пятрок убачыў дрэнны сон. Быццам бы дробныя чэрві паўсюль варушыліся, кішэлі, паўзлі па яго нагах. З пачуццём страху ён прачнуўся, і потым яшчэ доўга ляжаў нерухома, чакаючы світанку. З самага ранку Степаніда пагнала бабоўку на пашу, пад лес падалі ад гасцінца. А да Петрака наведаліся нечакана госці. Паліцай з мястэчка Гуш і Каландзёнак. Гуш быў нейкім далёкім сваяком Петрака, і падчас калектывізацыі ён уцёк ад раскулачвання, і вось цяпер з'явіўся з вінтоўкай у руках, каб помсціць людзям. Другога паліцая Каландзёнка ўся вёска яшчэ да вайны ненавідзела. З першай мабілізацыі ён пайшоў у войска, але праз месяц вярнуўся. Казалі, што яго немцы з лагера адпусцілі. Увайшоўшы ў хату да Петрака Багацькі, Гуш распрануўся і адразу ж палез за стол. Ён загадаў частаваць яго гарэлкай. Пятрок пачаў апраўдвацца, што няма ў яго гарэлкі. Дзе ж яе цяпер возьмеш? «Кепска, значыць, жывеш», сказаў Гуш і дастаў з кішэні галіфэ сваю бутэльку. Пятрок арганізаваў закуску.
За сталом Гуш паводзіў сябе як гаспадар, а Пятрок вельмі хутка ўвайшоў у ролі прыслужніка. Калі Гуш наліў яму чарку, Пятрок не адмовіўся, выпіў. Неўзабаве з'явілася Степаніда, і усім сваім выглядам яна паказвала, што зусім не рада гасцям. Пятрок перажываў, каб жонка сама сябе не загубіла, і навошта яна лезе на ражон. Калі госці пайшлі, Степаніда пачала выгаворваць мужу, што ён тут паліцаю частуе. Каб ён быў маім сваяком, я б яго памялом з дому, а ты з ім гарэлку распіваеш, так казала яна мужу. А Пятрок маўчаў, бо ён ведаў, што Степаніду не перапыніш і нічога не зробіш насуперак яе волі. Ну як ёй даказаць, што гэта ёй яшчэ пашэнціла сёння, што Гуш пасля выпіўкі добры быў і не стаў прыдзірацца. Степаніда вярнулася на хутар, каб парцюшка пакарміць, а сваю карову бабоўку яна пакінула пад наглядам нямога пастушка Янкі. Крыху пасварыўшыся з мужам за яго папойкі з паліцаямі, Степаніда супакоілася і падумала, што ёй нават шкада мужа. Усё ж такі нядрэнны ён чалавек, на 10 гадоў старэйшы за яе, ды і не дужа здаровы ўжо. Курыць зашмат, і пра гэта Степаніда пастаянна нагадвала Петраку, але ўсё марна. І чаму ён думае, што калі падобрацца да гэтых здраднікаў, то яны не будуць іх чапаць. Вось яна, Степаніда, не баіцца ні Гужа, ні Каландзёнка, таму што не паважае іх. Як толькі жонка выйшла з хаты, Пятрок скруціў цыгарку і зацягнуўся дымам. Ён курыў і разважаў сам сабой, як жыць далей. І тут прыйшло разуменне, што трэба гнаць самагон, бо без гарэлкі ў гэтым жыцці прападзеш, а так можна было б Гужа задобрыць. Засталося толькі прыдумаць, дзе раздабыць змеявік, каб змайстраваць самагонны апарат. А потым аднаго дня, неяк самага ранку, у Яхімоўшчыну заехалі немцы і пачалі уладкоўваць на падворку сваю паходную вайсковую кухню. Настаўнік Свянткоўскі, які быў у іх за перакладчыка, патлумачыў Степанідзе і Петраку, што немцы заехалі да іх кватараваць. Гаспадарам загадалі вымыць у хаце падлогу і павыцягваць адтуль усё лішняе. Степаніда і Пятрок перасяліліся ў істопку. Пад вечар з'явіўся нямецкі афіцэр. Ён увайшоў у хату, а затым праз нейкі момант паклікаў гаспадара. Немец паказаў Петраку на сцяну, абклееную газетамі, а там, на самым заўважным месцы, застаўся здымак з партрэтам Сталіна. Пятрок спалохана глядзеў на тое, як рука немца адкрывала кабуру, даставала адтуль пісталет і падымалася ўгору. І Пятрок ужо ў сваіх думках развітаўся з жыццём, але немец стрэліў у партрэт на сцяне. Калі Степаніда забрала бабоўку з пашы і прывяла на хутар, немцы запатрабавалі ў яе малака. Такое нахабства раззлавала Степаніду, і яна надаіла толькі паўвядра, сказала, што больш няма. За сваю хлусню Степаніда атрымала ланцугом па плячах. І гэта моцна пакрыўдзіла яе, таму што ніхто ніколі ў жыцці з ёй так не абыходзіўся. А наступным ранкам Степаніда зноў пагнала бабоўку на пашу. Праз некаторы час Петрака паклікаў немец, загадаў прывезці карову, бо ім зноў малака захацелася. Пятрок знайшоў Степаніду не адразу, а калі сказаў ёй, чаго прыйшоў, Степаніда пачала даіць карову проста ў траву. У выніку немцы засталіся без малака, а Степаніда страціла сваю бабоўку, карову застрэлілі. Яна потым і сама здзіўлялася, што неяк не асабліва ўбівалася па карове. Напэўна, адчувала, што напердзе яе чакае большае гора. Степаніда не магла дараваць тую знявагу, якую ёй давялося перажыць у першы дзень з'яўлення немцаў на іх падворку. Канешне, і раней здаралася так, што яе крыўдзілі, але ніхто ніколі не падымаў на яе руку. Так думала Степаніда, седзячы ў істопцы, і яна чула, як на падворку немцы свяжавалі яе бабоўку. Але ж заставаўся яшчэ парцючок, і яго трэба было неяк пакарміць. Степаніда пачала чакаць, калі на падворку больш-менш пацішэе. І, дачакаўшыся гэтага моманту, увечары яна выйшла з істопкі і накіравалася да схованкі, дзе сядзеў парцючок. Той, убачыўшы гаспадыню, весела падбег да яе. Тады Степаніда развярнулася і пайшла цераз гарод да рова. Парцючок, нібы сабака, пабег за ёй. І раптам Степаніда ўбачыла знаёмую постаць нямога пастушка Янкі. І хлопец у выніку дапамог ёй перахаваць парсючка. Яны схавалі яго ў нары, якая калісьці была барсучынай, а потым гэтага барсука упалявалі, ўжо 4 гады нара пуставала. І вось цяпер гэтая нара стала новай схованкай для Степанідзінага парсючка. Калі Степаніда вярнулася на хутар, там было ўжо даволі ціха і цёмна, толькі акно ў хаце свяцілася. І ў гэтым святле Степаніда заўважыла на падворку, непадалёк вайсковай кухні, вінтоўку. Відаць, хтосьці з немцаў яе забыўся.
У істопцы Сцепаніда ўжо даўно чакаў Пятрок, і ён пачаў расказваць жонцы, як ён паўдня курэй пільнаваў. Тых, што жывымі засталіся, бо 2 курыц немцы ўжо застрэлілі. Сцепаніда слухала яго і ў той жа час думала пра сваё. У яе з'явілася ідэя, і каб рэалізаваць яе, неабходна было дачакацца, калі ўсе заснуць. А потым Сцепаніда скінула ў калодзеж тую забытую ў падворку вінтоўку, і на шчасце яе ніхто не заўважыў. А раніцай немцы паўсюль шукалі гэтую вінтоўку, але не знайшлі. Затое яны адкапалі аднекуль прыхаваную Петраком скрыпку. У маладосці Пятрок быў спрытным музыкам. І скрыпка была для яго найвялікшай каштоўнасцю. Ды і аддаў ён за яе ў свой час нямала. Прапала скрыпачка, у адчаі падумаў Пятрок. Як вярнуць інструмент, ён не ведаў. Папрасіць у немцаў баяўся. Але пасля таго, як ён цэлы дзень добра папрацаваў, выконваючы загад немцаў, ён капаў для іх у гародзе клазет, Пятрок усё ж асмеліўся. Тым больш, што і немцы яго за працу пахвалілі. І Пятрок падумаў, што цяпер, напэўна, дамовіцца будзе прасцей. У выніку немцы ўсё ж аддалі скрыпку Петраку, а той для іх за гэта потым доўга іграў. Сцепаніда, якая сядзела ў істопцы і слухала, як прыгожа іграе на скрыпцы Пятрок, у нейкі момант ажно заплакала ад замілавання музыкай. А потым яна раззлавалася, падумаўшы, і навошта ён перад імі іграе, знайшоў перад кім. Тым не менш, Пятрок вярнуўся задаволеным, а праз некаторы час у начной цішы пачуўся стрэл. Гэта забілі нямога пастушка Янку Ганчарыка. Далей у аповесці ідуць успаміны Сцепаніды пра той час, калі ў мястэчку слабаскія высілкі праводзілася калектывізацыя. І Сцепаніда ўспамінае, як адным зімнім днём да іх на хутар прыбег Патапка Каландзёнак. Гэты хлопец у школу зімой не хадзіў, таму што не меў абутку. І цэлымі днямі ён сядзеў на лаве ў хаце, палову якой займаў сельсавет. І вось сядзеў гэты хлопец і слухаў, пра што гаварылі мужчыны, а калі трэба было некага паклікаць, то старшыня сельсавета Лявон Багацька пасылаў гэтага хлопца. І вось цяпер Патапка прыбег, каб паведаміць Сцепанідзе, што адбудзецца пасяджэнні камітэта беднаты. А Сцепаніда ўваходзіла ў гэты камітэт, а значыць, цяпер яна тэрмінова вымушана была накіроўвацца ў мястэчка. Пятрок не любіў бываць на сходах, і замест яго звычайна хадзіла Сцепаніда. А сходаў і пасяджэнняў было шмат, бо трэба было пераканаць весялкоўцаў, каб яны больш ахвотна ўступалі ў калгас. А калектывізацыя ішла марудна, да згоды ўсё неяк не прыходзілі, асабліва ўпёрся стары гуж. І тут начальства з акругі вырашыла паставіць пытанне жорстка, трэба раскулачыць старога гужа. Але ні старшыня сельсавета Лявон, ні Сцепаніда не падтрымалі такой прапановы. Гуж не быў кулаком, у яго не было зашмат зямлі, так час ад часу ён выкарыстоўваў наёмную сілу, але хіба ж ён адзін? Начальнік акружкама Новік пагадзіўся, што ўсё так, але тут ёсць іншы момант. Гуж – гэта сабатажнік, і калі яго раскулачыць, і іншыя будуць баяцца, пачнуць больш ахвотна ўступаць у калгас. Тут трэба сказаць, што Новік быў чалавекам мясцовым. Ён быў родам з высілак, толькі раней у яго прозвішча было іншае – Недасека. Як толькі выбыўся ў начальнікі, сваё прозвішча ён змяніў. І вось з аргументамі Новіка Сцепаніда нібы пагаджалася, ва ўсякім разе яна іх разумела, але глядзела на ўсё па-іншаму. Раскулачванне – гэта ж высылка і гора для сям'і. На пасяджэнні, на якім вырашаўся лёс старога гужа, крыху прыпазніўся малады хлопец, які нядаўна адслужыў на далёкім усходзе, Васіль Ганчарык. Гэты хлопец збіраўся неўзабаве ажаніцца з дачкой мясцовага жыхара Ладзіміра Багацькі, Занютай. Гэтую дзяўчыну добра ведала Сцепаніда, бо яна з ёй разам хадзіла на лікбез. І вось калі на галасаванні было вынесена пытанне аб раскулачванні Івана Гужова, голас Васіля Ганчарыка аказаўся вырашальным, і спачатку хлопец паспрабаваў устрымацца, але Новік пераканаў яго, што сапраўдны камсамолец і краснаармеец не павінен ухіляцца ад барацьбы з класавым ворагам. Такім чынам было прынята рашэнне раскулачыць старога гужа. І калі Сцепаніда, вярнуўшыся дадому, расказала пра тое, што здарылася мужу, Пятрок здзівіўся. А што ж далей будзе? Каго праз год-два раскулачваць будзеце, калі ўжо да гужа чарга дайшла? І гэтае пытанне крыху раззлавала Сцепаніду, бо яна і сама разумела, што няправільна ўсё гэта. Яшчэ больш узвюшылася Сцепаніда, калі даведалася, што сёння замест ботаў Пятрок скрыпку купіў. Ці да музыкі цяпер?
апошні за скрыпку аддаў. А потым Степаніда ўспамінае, што было, як толькі яны пажаніліся з Петраком. Спачатку яны жылі ў сям'і яго бацькоў. Але Степаніда неяк адразу не паладзіла са свякроўю, і яны папрасіліся ў пана Яхімоўскага на лета перайсці жыць у яго істопку. Степаніда ўжо не адзін год гаспадарыла на падворку пана, і пан Яхімоўскі шанаваў яе як добрую і сумленную работніцу. Адольф Яхімоўскі паходзіў са шляхетнага роду, які быў калісьці багаты, але потым патроху збяднеў. Два сыны пана Яхімоўскага мала дапамагалі бацьку. Падросшы яны пераехалі ў горад, паступілі ва ўніверсітэты ў Вільні і цяпер рэдка наведваліся на хутар. Жонка пана Яхімоўскага памерла, і фактычна ўся гаспадарка трымалася на Степанідзе. І ў сваю чаргу Степаніда шанавала пана як чалавека незлога і была ўдзячная яму. А аднойчы на хутары з'явіліся нейкія людзі, яны пачалі аглядаць маёмасць, падлічваць усё і запісваць. Сказалі, што гэта экспрапрыяцыя, і цяпер набытак эксплуататараў пераходзіць ва ўласнасць народа. Савецкая ўлада аддала зямлю пана Яхімоўскага, Степанідзе і Петраку, і яны былі радыя гэтаму, бо ўпершыню станавіліся гаспадарамі на сваёй зямлі. Але іх радасць азмрошвала разуменне, што яны ўсё ж паквапіліся на чужое. Але што ім рабіць? Канешне, яны маглі б адмовіцца ад зямлі, але ў такім разе зямлю аддалі б некаму іншаму. Степанідзе было шкада пана Адольфа, і яна вырашыла шчыра з ім пагаварыць. Хацела сказаць, што яны не вінаватыя, што ён і далей можа жыць у гэтай хаце, а яны пераб'юцца неяк у істопцы, дагледзяць яго старога, аддзячаць за ягоную ласку. Степаніда папрасіла дараваць ім, а пан Адольф адказаў: «Пан Езус даруе». І ён дадаў, што яму шкада іх, бо на чужым шчасця не будзе. Степаніда замаркоцілася ад гэтых слоў, а потым пан Яхімоўскі сказаў, што ён ва ўсякім разе не зычыць ім нічога дрэннага, і Степаніда падзякавала яму і за гэта. А затым Пятрок і Степаніда пайшлі на агледзіны свайго поля, упершыню пайшлі як гаспадары. І раптам на палетках яны заўважылі мёртвага жаўранка. Пятрок падняў маленькую птушачку, і Степаніда сказала, што гэта кепскі знак, напэўна, на бяду ім. І на хутары іх ужо чакала першая бяда, павесіўся пан Яхімоўскі. І пасля не без цяжкасці яны пачыналі весці сваю гаспадарку, сталі апрацоўваць поле, а зямля скамянела, як скала, кабылка не вытрымала, знерухомела назаўжды. Затым 4 дні ад цямна да цямна Пятрок капаў рыдлёўкай, нарэшце ўскапаўшы поле, ён збіў вялізны крыж і ўстанавіў яго на самай выспе над лесам і ровам. Ён хацеў такім чынам адвесці бяду ад сваёй сям'і і сваёй зямлі. І з таго часу кожны, хто ішоў альбо ехаў гасцінцам, пазіраў на гэты знак чалавечай бяды. Крыж прастаяў вясну і лета, а ўвосень мясцовыя камсамольцы спілавалі яго, прачытаўшы Петраку і Степанідзе натацыю пра шкоду рэлігійных забабонаў. І вось Степаніда зноў вяртаецца думкамі ў той час, калі калгас усё ж такі арганізавалі. Як і казаў Новік, калі раскулачылі гужа, іншыя перасталі супраціўляцца, уступілі ў калгас. У мястэчку па дварах пачала хадзіць камісія па абагульненні, у склад якой уваходзіла таксама Степаніда. У гэты ж час у раённай газеце з'явіўся артыкул пад загалоўкам «У слабадскіх высілках патураюць класаваму ворагу кулаку». У заметцы пісалася, што ў высілках ігнаруюць барацьбу з класавым ворагам. Там раскулачылі толькі аднаго чалавека, Івана Гужова. А там жа ёсць і іншыя эксплуататары, якія таксама мелі наёмную сілу. І пералічваліся нават імёны гэтых эксплуататараў. Усе ў мястэчку пачалі падазраваць, што артыкул гэты напісаў Патап Каландзёнак, бо ён і раней праяўляў класавую пільнасць. Напрыклад, калі ішла льноздача, Патап Каландзёнак далажыў начальству, што ў іх мястэчку адна бабка лён не здала, прыхавала для ўласных патрэб. Потым за пільнасць Патапа Каландзёнка пахвалілі ў газеце, і высялкоўцы пачалі называць яго селькорам. Затым яшчэ разы два у газеце з'яўляліся допісы Каландзёнка пра лікбез і збор попелу. Неўзабаве з раёна прыехалі раскулачваць абазначаных у артыкуле асоб. Гэта страшэнна абурыла Степаніду, і яна пачала крычаць на ўпаўнаважанага Касмачова, што гэта несправядліва, у такім разе трэба ўсіх раскулачыць. І калі Касмачоў у адказ на яе гыркнуў, Степаніда развярнулася і выйшла з сельсавета. Прыйшоўшы дадому, яна пачала збірацца. Степаніда вырашыла накіравацца ў Полацк, там шукаць справядлівасці. Але па дарозе яе прыпыніў сын раскулачанага гужа Зміцер. Ён адабраў у яе грошы і хлеб, тое, што было ў яе з сабой,
і загадаў вяртацца на хутар і сядзець там ціха. Калі дадому вярнуўся Пятрок, то ён расказаў Сцепанідзе, што і яму таксама гуш пагражаў і амаль каня яго не забраў. А раніцай у Яхімушчыну прыбегла Анютка, і яна расказала, што ўначы міліцыя забрала яе братоў, якія некалькі дзён да гэтага прападалі разам з гужом. Зміцера міліцыя таксама шукала, але той уцёк. Аказалася, што ўначы стралялі ў ваўпаўнаважнага Касмачова, і яго нават паранілі. І тут Сцепаніда зразумела, каго на самай справе падпільноўваў гуш учора ў Сасонніку, калі сустрэў яе. А праз дзень раскулачвалі Владзіміра Багацьку, і Сцепаніда спачатку падумала, што нікуды яна не пойдзе, яна не галасавала за тое раскулачванне. Але потым яна зразумела, што больш ніколі не ўбачыць Анютку, і сэрца яе сціснулася ад жалю. Сцепаніда прыйшла ў мястэчка, і Анютка кінулася да яе з плачам. Што ж гэта робіцца і як такое магчыма, думала Сцепаніда, гледзячы на тое, як моўчкі развітваецца са сваёй каханай Васіль Ганчарык. І ў нейкі момант Сцепаніда зразумела, што больш не можа глядзець на ўсё гэта, і яна пайшла. Яна ўжо мінала высілкі, як раптам аднекуль з-за ганчарыкавай хаты пачуўся вар'яцкі жаночы крык. Гэта крычала Васілёва маці. Яна расхрыстаная выбегла з хаты, а потым праз расчыненыя ў хату дзверы Сцепаніда ўбачыла мёртвага Васіля Ганчарыка. Ён застрэліўся на вачах у свайго 3гадовага брата Янкі. І зноў вяртаемся ў ваенны час, у той момант, калі немцы застрэлілі нямога пастушка Янку Ганчарыка. Мёртвы падлетак праляжаў у падворку Сцепаніды і Петрака да самай раніцы, а зранку немцы пакінулі хутар. З'явіліся гуш і каландзёнак, і гуш запытаўся ў Петрака, што з бандытамі знюхаўся. Выявілася, што ноччу немцы рабілі аблаву на партызанаў. Відаць, яны западозрылі Янку у тым, што ён неяк звязаны з партызанамі. Напэўна, думалі, што гэты падлетак і ўкраў тую вінтоўку, якую насамрэч Сцепаніда ў студні утапіла. А далей гуш загадаў Петраку збірацца, будзе дапамагаць мужикам, якія капаюць і возяць пясок на дарогу. І ўжо на месцы Пятрок, працуючы і гутарачы з мужикамі, нібы незнарок загаварыў пра самагонку. Запытаўся, дзе можна было б змеявік дастаць, і яму падказалі імя аднаго майстра. І ўвечары Пятрок выменіў сваю скрыпку на змеявік. Калі немцы з'ехалі, Сцепаніда вярнула назад свайго парсючка, які паспяхова пераседзеў у схованцы, а Пятрок заняўся справай, пачаў гнаць самагонку. Пра гэта вельмі хутка даведаўся гуш. І, з'явіўшыся ў Яхімоўшчыне і не знайшоўшы дома Петрака, ён пачаў пагражаць Сцепанідзе, што калі-небудзь ён яе павешае, няхай пачакае толькі. Успомніў пра тое, што Сцепаніда была бальшавіцкай актывісткай, заклікала ўсіх у калгасы, раскулачвала. З-за такіх, як яна, і яго бацька сканаў на салаўках. Гуш і ў паліцаі пайшоў толькі дзеля таго, каб адпомсціць. Немцы далі яму такую ўладу, якой у яго і не было ніколі. І ён вырашае лёсы людзей, можа пазбавіць жыцця, каго захоча. Адыходзячы, гуш пакінуў у хаце багацька свайго чалавека, які павінен быў адабраць самагонку ў Петрака, калі той з'явіцца. Гэтым чалавекам быў Антось Недасека, брат Новіка. Антось Недасека падаўся ў паліцаі, таму што пабаяўся, што гуш пачне яму помсціць за брата. Вось уляпаўся гэты Антось, падумала Сцепаніда. Няўжо ён думае, што ён так уратуецца? І затым яна запыталася ў Антося, а што ты будзеш рабіць, калі табе загадаюць чалавека павешаць? Калі б загадалі, то і павесіў бы, адказаў Недасека. А Сцепаніда працягвала дапытвацца, а калі табе загадаюць, каб ты брата павесіў? Давядзецца павесіць, калі загадаюць, бо інакш мяне самога павесіць, адказаў Антось. Але як жа дзеці? Няўжо не сорамна перад дзецьмі? Здзівілася Сцепаніда. А Недасека адказаў, што менавіта дзеля дзяцей ён і пайшоў у паліцаі, каб іх выратаваць. 6 дзяцей, іх жа трэба неяк пракарміць. Але, напэўна, калі яны вырастуць, то яны не падзякуюць, заўважыла Сцепаніда. І ў гэтай размове Антось Недасека ўзгадаў таксама і пра бомбу, якую гэтай ноччу паліцаі шукалі. Расказаў, што тую бомбу, якая ля моста неўзарваная ляжала, хтосьці ўзяў. І цяпер паліцаі намагаюцца высветліць, у каго гэтая бомба. Пятрок тым часам гнаў самагонку ў рове за барсучынай нарой, і ён думаў пра тое, што гуш усё ж такі дарма чапляецца да Сцепаніды. Яна была супраць таго раскулачвання. Можа, удасца задобрыць гужа гарэлкай.
Да Петрака прыбіўся сабака Рудзька. Страціўшы гаспадара, ён, відаць, сумаваў адзін. Рудзька сядзеў і пільна назіраў за кожным рухам Петрака, а потым, калі той падняўся і з 3 бутэлькамі гарэлкі ў кішэнях накіраваўся на хутар, сабака пайшоў за ім следам. З 2 бутэлькамі Петраку давялося развітацца адразу ж, як толькі ён пераступіў парог сваёй хаты. Антос недасека не стаў распытвацца, чаму так мала гарэлкі, і паспяшаўся развітацца. А потым не паспеў Пятрок заснуць, стомлены за дзень, як з'явіўся каландзёнак. Гуш зноў патрабаваў гарэлку, яшчэ 2 бутэлькі. Пятрок аддаў апошнюю і сказаў, што больш ён не мае. Неўзабаве зноў з'явіліся паліцаі, але ўжо не тутэйшыя, а з нейкага іншага сяла. І тут Пятрок жахнуўся ад сваёй задумы. Што ён нарабіў? Навошта ён увогуле пачаў гнаць самагонку? Няўжо можна было напаіць гэтых сабак з усёй акругі? Паліцаі пачалі шукаць гарэлку, пагражалі Петраку, прыставілі яго да сценкі. Пачуўся стрэл, а потым яшчэ адзін і яшчэ. У нейкі момант Пятрок страціў прытомнасць. А потым, калі да яго вярнулася свядомасць, ён падумаў, што чамусьці ўсё яшчэ жывы. Паліцаі загадалі Петраку, каб заўтра ў яго была гарэлка, а калі не будзе, то няхай развітваецца з жыццём. Ноччу Пятрок амаль не спаў, і як толькі пачало світаць, ён выйшаў з хаты, і ногі самі панеслі яго на кірунку барсучынай нары. А там за нарой у яго была прыхавана яшчэ 1 бутэлька гарэлкі. І Пятрок выпіў трохі, і нейкім цудоўным чынам яго гора стала быццам бы і не такім горкім. Ён адчуў прыемную ўпэўненасць у сабе і нават сіл прыбавілася. Пятрок думаў, што ён усё ж такі маладзец, выстаяў перад расстрэлам, глядзеў смерці ў вочы, але ўсё ж такі ўпёрся, не аддаў ім гэту апошнюю бутэльку. Прыйшоў Рудзька, і Пятрок падумаў, што трэба было пакарміць сабачку, ён, напэўна, галодны. Ён паклікаў сабаку за сабой, і ён ужо амаль дайшоў да сваёй сядзібы, як раптам убачыў, што ў двары стаяць коні. Пятрок развярнуўся. І тут жа пачуў крык, а потым пачуўся стрэл. Куля праляцела міма. Пятрок шпурнуў бутэльку ў бок і пайшоў насустрач паліцаям. Спачатку яго білі, а потым звязалі вяроўкай і павялі за сабой. У гушы каландзёнак ехалі на конях, а Пятрок, прывязаны вяроўкай, ішоў за імі. І, захлынаючыся ветрам, ён крычаў: «Гадаўцы, пачакайце толькі, мой Федька прыйдзе, і ён вам пакажа». І Пятрок знік. Як і для яго знік цэлы свет. Засталіся хіба толькі ўспаміны. А далей у творы прадстаўлены ўспаміны Петрака. Аднойчы снежнай зімой да іх у хату завіталі важныя госці. Адзін быў у скуранцы з чорным партфелем, другі ў паліто і каракулевай шапцы, трэці ў доўгім чырвонаармейскім шынялі. Яны папрасіліся ў хату крыху абагрэцца. І пакуль расчышчалі дарогу, бо машына, у якой ехалі гэтыя мужчыны, захрасла ў снезе, госці запыталіся ў гаспадароў, як справы ідуць у іх калгасе. Степаніда паскардзілася, што бедны ў іх калгас. А потым яна расказала і пра тое, што дачка ў яе прыхварэла. Бо ходзіць у школу такім надвор'ем, а абутку няма, валёнкі няма за што купіць. Хоць і працуюць яны ў калгасе, рук не складаючы, а вось жа апрануць дзяцей няма ў што. Степаніда скардзілася гасцям знарок, бо яна зразумела, што гэта начальства нейкае, можа паспрыяюць вырашэнню праблем. І развітваючыся, адзін з гасцей, які, відаць, быў найважнейшым у гэтай кампаніі, пакінуў Степанідзе грошы на малако і лекі для хворай Фені. Степаніда падзякавала і запыталася, а аддаваць каму, каб ведаць. Мужчына ў шапцы сказаў, што аддаваць не абавязкова. А вайсковец, які выходзіў з хаты апошнім, ціха прамовіў гаспадарам, што гэта быў таварыш Чарвякоў з Менску. І Степаніда знерухоміла. Толькі што ў іх у гасцях быў сам кіраўнік рэспублікі. Тую халодную і галодную зіму яны ўсё ж неяк перажылі. Феня паправілася. А калі надышла пара сенакосу, здарылася неспадзяванае. Аднойчы ноччу забралі старшыню калгаса Лявона. І людзі не ведалі, што ім рабіць і што думаць. Усе шкадавалі Лявона, бо ён быў чалавек не злосны, не помслівы. Степаніда паспрабавала даведацца ў райкамі і ў міліцыі, у чым усё ж такі абвінавачваць Лявона. Потым яна пачала сабіраць подпісы за Лявона з намерам перадаць іх у НКВД. Але нічога на гэтым не дабілася, подпісы ў яе не прынялі. Тады Степаніда вырашыла, што трэба ехаць у Менск да таварыша Чарвякова. Але ехаць сама яна не магла. У яе балела нага, пята нарывала, і Степаніда ледзьве хадзіла, кульгаючы і пакутуючы ад болю. У Менск накіраваўся Пятрок. Ён перадолеў свой страх, знайшоў дом ураду, але так і не сустрэўся з таварышам Чарвяковым.
Міліцыянер на ўваходзе сказаў, што Чарвякоў памёр. Аднак, вярнуўшыся дадому, Пятрок абнадзеіў Сцепаніду, сказаў, што грошы і ліст з подпісамі ён усё ж такі перадаў. Лявон, тым не менш, так і не вярнуўся. А праз 3 гады пачалася вайна. І зноў вяртанне ў ваенны час. Калі Гуш і Каландзёнак павялі Петрака, Сцепаніда пачала думаць, што ёй рабіць далей. Прыйшла да высновы, што, напэўна, трэба накіроўвацца ў мястэчка. Мабыць, там у яе атрымаецца даведацца што-небудзь пра лёс Петрака. Яна сабралася і пайшла, і калі яна мінала мост, то раптам ёй падумалася, як добра было б спаліць гэты мост. Але тут жа яна зразумела, што ён гарэць не будзе, дошкі сырыя. Але вось каб у яе была бомба, тая самая, якую немцы шукалі. Пятрок сказаў, што гэтую бомбу мог забраць сабе Карніла. І Сцепаніда добра ведала васялкоўскага Карнілу, які і сапраўды меў такую звычку ўсё цягнуць у сваю гаспадарку. Сцепаніда пайшла да Карнілы і нават змагла з ім дамовіцца. Карніла пагадзіўся абмяняць бомбу на Сцепанідзінага парсюшка. Сказаў, што прывязе свой тавар уначы, калі сцямнее. А вось пра Петрака Сцепаніда так і не змагла нічога даведацца. А Карніла стрымаў сваё слова, ён з'явіўся, як толькі сцямнела. Праўда, бомба аказалася не вельмі спраўнай. Але Карніла сказаў Сцепанідзе: «Ну, ты ж не збіраешся ўзрываць яе сама, а спецыяліст паправіць». Сцепаніда падумала, што, канечне, ей давядзецца знайсці памочнікаў. Ноччу Сцепаніда спала дрэнна. Ёй снілася, быццам бы яна ўзбіраецца на нейкую гару і валачэ за сабой цяжкі груз, які цягне яе ўніз. Пад нагамі слізка, няма за што зачапіцца, але яна упарта лезе ў гору. І тут усё затуманілася, і яна прачнулася. З самага ранку Сцепаніда накіравалася ў мястэчка. Яна збіралася знайсці людзей, якія дапамогуць ёй ажыццявіць задуманае. Але па дарозе ёй сустрэўся Гуш з Каландзёнкам. Яны вялі арыштанта. І, падышоўшы бліжэй, Сцепаніда зразумела, што гэтым арыштантам быў Карніла. Сцепаніда адчула, што хутка усё непапраўна рухне. Сцепаніда накіравалася назад на хутар. Ёй трэба было перахаваць бомбу, бо яна разумела, што Карнілу павядуць на допыт, і ён, напэўна, усё раскажа. Яна пачала капаць яму непадалёк ад таго месца, дзе яны пакінулі учора бомбу. Потым яна неяк здолела перакаціць гэтую бомбу ў новую яміну, прысыпала яе зямлёй, а зверху накідала лісця, хворасту, каб было незаўважна, што хтосьці тут капаў. Затым Сцепаніда накіравалася ў хату і лягла атупела ад знямогі. Праз некаторы час забрахаў сабака, і Сцепаніда кінулася ў істопку, зачыніла дзверы. Паліцаі пачалі ламаць дзверы, пыталіся ў Сцепаніды, дзе бомба. Яна нічога не сказала. Сцепаніда абліла газой дзверы, сцены, а потым свае рукі, ногі, спадніцу і дастала з кішэні ватоўкі запалкі, якімі збіралася падпаліць грубку, але не паспела. Яна падпаліла сваю хустку і кінула на парог. Сцепаніда ляжала на падлозе і думала, што вось зараз яна згарыць, але ёй было ўжо ўсё роўна. Яна зрабіла ўсё, што магла, і ніхто ніколі не даведаецца, дзе яна схавала бомбу. А тыя, што зараз ломяцца да яе, няхай шалеюць і баяцца даскону. І гэтая думка прынесла Сцепанідзе маленькае супакаенне перад апошнім забыццём, з якога яна ўжо не ачнулася. Пажар, які хутка ахапіў усю сядзібу, ніхто не тушыў, паліцаі нікога блізка не падпускалі, баяліся, што выбухне бомба, а бомба на ўзгорку чакала свае пары. Так завяршаецца аповесць «Знак бяды», і я нагадаю, што на канале ёсць пераказ яшчэ адной аповесці Васіля Быкава «Сотнікаў». Раю абавязкова паглядзець гэтае відэа.